ранку. Усім салют. Рада вітаць вас у нашым добраранку. І усім смачнага дня. Сёння мы вырашылі пачаць дзень з вельмі карыснага чаю. І вырашылі выпіць яго па ўсіх правілах. З прыгожых кубачкаў са сподачкамі. А ведаеце, што першыя кубачкі выглядалі зусім не так, як сучасныя. А гэта просто немагчыма паверыць. Доўгі час нашы продкі пілі са збанкоў ці гарлачыкаў. Ну, калі збанок вялікі, зусім нязручна з яго піць. А гарачым чаем можна і апячыся. Ды і не патрымаеш такі збанок доўга. Вось таму паспрабавалі нашы продкі наліваць вадкасці ў драўляныя кубкі. Толькі іх трэба было абавязкова трымаць дзвюма рукамі. Не вельмі зручна. І што яны прыдумалі, каб было зручней? Прымацавалі да драўлянага кубачка ручку. О, цяпер і піць гарачае можна было, і трымаць у адной руцэ такі кубак, а ў другой яшчэ штосьці. Драўляныя кубкі былі вельмі вялікімі. Малое дзіця нават і падняць такі не сможа. Паступова людзі пачалі ствараць посуд больш зручным і прыгожым. Так у розных частках зямлі з'явіліся кубачкі з гліны ці фарфору. Я вельмі люблю піць чай з невялікага прыгожага кубачка са сподачкам. У такіх кубачках, Аліса, таксама не адразу з'явілася ручка. Доўгі час пілі чай з кубкаў піял і сподачкаў. Такі кубачак з ручкай куды прыгажэйшы і зручнейшы. Вы, напэўна, ведаеце, што ў Англіі з даўніх часоў існуе традыцыя роўна ў 5 гадзін наладжваць чаяванне. Цудоўная традыцыя. Да таго ж англічане любяць піць чай з малаком. А яшчэ ў Англіі прыкладна 200 гадоў таму у мужчын было папулярна насіць вусы. Напэўна, піць чай з маленькіх кубачкаў з такімі вусамі было не вельмі зручна. Так, яны ўвесь час траплялі ў чай. Таму англічане падумалі і змайстравалі кубачак са спецыяльнымі выступамі для вусоў. Цяпер можна было піць чай і не хвалявацца за свае вусы. А давайце разам узгадаем правілы чаявання. У іх няма нічога складанага. Па-першае, піць з кубачка трэба бязгучна, а не сёрпаць на ўвесь пакой. Каб тыя, хто сядзіць побач, не падумалі, што за столом сядзіць не дзіця, а не вялікае парася. А хто яшчэ якія правілы чаявання памятае? Гледачы нам падказваюць цудоўнае правіла. Калі вы размяшалі лыжкай цукар у кубачку, адкладзіце яе на сподачак. Так, гарачая лыжка не трапіць вам у вока. Ды і старайцеся размешваць цукар у кубачку так, каб гэта не нагадвала, што звініць званок. Гэтыя правілы лёгка запомніць. Да і нашы гледачы іх цудоўна памятаюць. А зараз можаце таксама выпіць чаю ці малака і паглядзець з намі ранішні мультфільм. А зараз уявіце, што мы добра пачаставаліся і што мы павінны зрабіць. Падзякаваць за смачнае снеданне. Гэта абавязкова, а яшчэ? Трэба ўвесь посуд прыбраць са стола. І гэта правільна, але вы яшчэ пра нешта забыліся. Лесік, падкажы, што мы яшчэ не назвалі? Нам абавязкова трэба скарыстацца сурвэткай. Ой, і праўда! Трэба выцерці вусны і пальцы прыгожай сурвэтачкай. Мне вельмі падабаецца, калі сурвэткі прыгожа раскладзены. Ёсць нават спецыяльныя ўпрыгажэнні для сурвэтак. А вы ведаеце, што яшчэ ў старажытнай Грэцыі карысталіся сурвэткамі? І як вы думаеце, з чаго яны былі? Нават і не здагадваемся. У старажытнай Грэцыі пальцы пасля ежы спачатку выціралі звычайным сенам ці лісточкам фігавага дрэва. Гэта было не вельмі зручна. І людзі гэта разумелі. Таму паспрабавалі выціраць вусны і рукі пасля ежы кавалкам тканіны. Вось гэта больш зручна і карысна. І калі пачалі вырабляць сурвэткі, дык вядома хацелі, каб яны былі прыгожымі. І гаспадыні ўпрыгожвалі свае сурвэткі вышыўкай. Так, некаторыя сурвэткі выглядаюць як сапраўдныя творы мастацтва. У старажытным Рыме было традыцыяй есці лежучы, таму палатняная сурвэтка была вельмі зручнай, каб не запэцкаць адзень. Ці проста выцерці твар. А гэта было неабходна, таму што ў спякотным Рыме прыходзілася прымокваць твары ад поту. І ведаеце, для чаго яшчэ выкарыстоўвалі такія сурвэтачкі? І для чаго? Госць мог звярнуць ежу, якая засталася на стале, і аднесці яе дадому. Аказваецца, сурвэтка можа быць і сумачкай. А сурвэткі з паперы з'явіліся не так даўно, але імі вельмі зручна карыстацца. Давайце зробім невялічкі перапынак і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. А цяпер давайце паспрабуем вызначыць, хто першы сядзець за стол, калі гасцей запрашае Кася. Я сяду першай. І чаму? Таму
Дзяўчынка. И потому что я самая маленькая, и я запрашаю гостей. И я дзяўчынка, и наоборот, старейшая за тебе. Так что я первая сяду за стол. Я першая. Я! Тише, не спрачайтеся, а дайте мне правильный отказ. Мы сядем за стол разом. 3-4. Оп, пачакайце, пачакайце. Правильный отказ ведаюць наши гледачы. Адкажыце, калі ласка, у якім парадку госці павінны сядаць за стол? И только одна умова. Запрашаю усіх до себя я. Гледачы адказваюць, што тут варыянтаў быць не можа. Гаспадыня запрашае ўсіх за стол, і месца займаюць спачатку дзяўчынкі, а потым хлопчыкі. А ўжо потым сама гаспадыня. Так што першай сядаю я. А калі б сярод нас былі дарослыя, у якім парадку мы бы падыходзілі до стола? У такім выпадку спачатку сядаюць сталыя жанчыны, пасля мужчыны, потым дзеці і маладыя дзяўчынкі і хлопчыкі. І гаспадыня зноў сядае апошняя. Усё правильно, таму што гаспадыня прапануе гасцям пачастункі. А яшчэ я павінна прыдумаць, як гасцей забаўляць. Кася, і што ты прапануеш? Ну, напрыклад, разам паглядзець цікавы мультфільм. І гэта ты добра прыдумала. Сядайце утульней, пачынаем глядзець. Сёння абавязкова падрыхтуйце невялікі падарунак для свайго сябра. І не трэба чакаць, пакуль у яго будзе дзень нараджэння ці яшчэ якое-небудзь свята. Рабіце падарункі проста так, без аніякай прычыны. І падарунак можа быць любы, не абавязкова цацка. Падарыць можна і прыемнае слова. А як слова можна падарыць? Яго ж у лапках не патрымаеш? Скажаш прыемнае слова камусьці, і ад яго настрой узнімаецца. А ў добрым настроі любая справа атрымліваецца. А я ведаю, што яшчэ можна падарыць для цудоўнага настрою. І што? Вясёлы мультфільм. Дзяўчынкі і хлопчыкі, мы жадаем усім цудоўнага дня. І няхай у вас усё атрымліваецца. Сонечных усмешак і самых лепшых сяброў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Будзе незабывальна!